Всім прывітанне. Мы сёння пачынаем нашу чарговую прэзентацыю нашага новага даследавання Цэнтра новых ідэй. Гэта прэзентацыя будзе транслявацца в Ютубе. На званку прысутнічаюць таксама некаторыя журналісты. Для тых, хто будуць далучацца эксперты таксама. Не забывайце, што трансляцыя ідзе в Ютуб, таму калі хочаце, пішыце пытанні альбо у Ютубе в каментарах, альбо в Зуме в каментарах для журналістаў. Калі потым будзеце задаваць пытанні, таксама прадстаўляйцесь. Можете жыўцом в канцы прэзентацыі задаць пытанне, можете таксама тэкстава напісаць яго. Я, напэўна, пачну включаць ужо нашу прэзентацыю. Так, я думаю, все добра бачна. Итак, будем прэзентаваць сёння наше новае даследаванне маніторынг беларускага транзіту. Сёння у нас падчас прэзентацыі мои калегі-суаўтары, гэта Рыгор Астапеня і Зміцер Крук, а таксама адна з нашых рэцэнзентак Воля Лойка, якая чытала наше даследаванне, рабіла нам рэцэнзію, пір-рэв'ю перад тым, як фіналіць, да, мы даслалі ёй і яшчэ 3 людзям, каб праверыць таксама, што у нас там атрымліваецца, наш высновак і так далей. Всім прывітанне. Итак, пра што мы сёння будзем размаўляць? У нас сёння некалькі ёсць блокаў. Да, спачатку мы пагутарым пра тыпы транзіту, пра нейкія фактары невызначанасці, якія ўплываюць на транзіт. Потым мы падзелімся вынікамі экспертнага пытання, якое мы рабілі падчас гэтага даследавання. Пагутарым крыху пра сцэнары, якім чынам можа развівацца транзіт улады ў Беларусі. А таксама падзелімся нейкімі нашымі рэкамендацыямі для галоўных стейкхолдераў і потым паразважаем, да, агулам, што мы думаем пра гэту тэму, што вы думаеце пра гэту тэму, падказваем на вашыя пытанні і гэтак далей. Увогуле, неяк, не ведаю нават калі, мабыць, год таму, 2 таму, калі пачынаюцца размовы пра будучыя перамены, то ўсё часцей гэтая размова зводіцца да таго, што ў нейкі момант Александр Лукашенко будзе сыходзіць са сваёй бягучай пасады, і ў гэтым-то і будзе тое самае преславутае акно магчымасцяў. Гэта вот першыя такія размовы, якія я сам уласна пачаў часта бачыць, сустракаць, чуць і сам таксама казаць. А другі наратыў развіваўся вакол таго, што часта кажуць, што вот аўтарытарныя рэжымы, яны вельмі кепска умеюць перадаваць уладу, і ў гэтым жа будзе магчымасць для дэмакратычных актараў. Вот как-то так, сыходзячы з гэтага, мы і падумалі нейкі момант з нашымі калегамі, з маімі калегамі, што варта было бы неяк падаследаваць гэту тэму. Што быццам бы пра транзіт улады кажуць шмат, а што мы ўвогуле ведаем пра гэты транзіт улады, як ён можа адбывацца. І наше даследаванне, ў прынцыпу, складаецца з некалькі частак. В першым блоке гэта, па сутнасці, кампаратыўны аналіз постсавецкіх краінаў. Мы паглядзелі, як у розныя гады ў розных краінах адбывалася перадача ўлады. Потым мы вырашылі зрабіць экспертнае пытанне. Да, мы запыталі амаль 30 беларускіх і замежных экспертаў адносна таго, як яны бачуць, як можа адбывацца транзіт. Гэты дадзены мы зрабілі, і на падставе гэтага мы зрабілі некаторыя сцэнары, да, як гэта можа выглядаць. Агулам, калі казаць, то на адлегласці до 2040 года абсолютна большасць наших апытаных упэўнены, што адбудуцца перамены, да, першая асоба ў дзяржаве зменяцца. Але, канешне, як паказвае нейкія кампаратыўныя аналізы, то дэмакратызацыя пры гэтым не гарантавана. Да? І ў часткі з рэкамендацый мы якраз такі паспрабавалі падумаць, зрабілі такі першы падыход, а як сённяшнія гульцы, як яны могуць пачаць рыхтавацца да гэтага працэсу, каб мець магчымасць на яго ўплываць. Мы взялі за тэарэтычную рамку Хантынгтона. Ён выдзяляў 3 асноўных віда транзіта. Да? Першы – гэта трансфармацыя. Гэта працэс, які ідзе, адбываецца зверху, які аўтарытарны рэжым спрабуе арганізаваць перадачу улады, але пры гэтым захаваць уладу. Да? Дэмакратызацыя пры такіх працэсах адбываецца даволі рэдка. Але што мы заўважылі, калі пачалі аналізаваць і ў тэксце, і в самом даследаванні пабачыце, там больш дэталёў будзе апісана, вельмі часта на постсавецкай прасторы гэтыя працэсы выходзілі з-пад плану, да, яны змяняліся, яны ішлі не так, як першапачаткова разлічвалі актары. Да?
Гэта Казахстан, 2019 год, калі Назарбаев паспрабаваў перадаць уладу, і мы потым бачылі, як у 22 годзе пачаліся пратэсты, і ў выніку клан Назарбаева быў адціснуты. Зараз апошнія дні Узбекістан в павесткі вельмі часта, там адбыўся транзіт у 2016 годзе. Мінулы кіраўнік не прызначаў ніякага пераемніка, але тагачасны прэм'ер-міністр змог арганізаваць працэс, і цяпер ён з'яўляецца кіраўніком дзяржавы, і в прынцыпе працэс прайшоў даволі спакойна. Новы кіраўнік дзяржавы арганізаваў некаторыя ліберальныя эканамічныя рэформы, палепшыў стаўленне захада, і ў прынцыпе Украіна развіваецца. І пры гэтым не змяніўшы сутнасць свайго рэжыма, да, што вельмі важна. І Азербайджан, і Туркменістан, там перадача улады адбывалася ад бацькі сыну. В адным выпадку больш паспяхова, в выпадку з Туркменістанам, як паказваюць розныя даследаванні, бачна, што там нейкі час пасля перадачы улады мясцовыя эліты не разумелі, каму падпарадкоўвацца, і бюракратыя была крыху разгублена, да? Не маглі зразумець, хто будзе кіраваць дзяржавай і хто галоўны ў дзяржаве. Другі тып транзіту – гэта камбінаваны транзіт, гэта калі рэжым, апазіцыі сядаюць і нейкім чынам дамаўляюцца пра перадачу улады. Апошнім часам беларускія мейнстрымныя дэмакратычныя сілы часта кажуць пра круглы стол. Тут самымі вядомымі кейсамі з'яўляецца Польша 89 года, Венгрія 89 года. Да? Але таксама для таго, каб гэты сцэнар адбываўся, патрэбны і каб былі рэфарматары ўнутры самой сістэмы, і патрэбна моцная пазіцыя, і агулам важна, як будзе выглядаць знешні кантэкст. І трэці тып транзіту – гэта замена, гэта працэс знізу, калі па сутнасці рэжым распадаецца і шырокі дэмакратычны рух зрынае рэжым, гэта канцэптуальна новы. Да? Гэта можа быць такім кейсам Румынія 89 года, дзе працэс апынуўся вельмі крывавым, альбо Украіна, Грузія. Але зноў ж, нават калі мы паглядзім па Грузію, нават дэмакратычная замена не гарантуе дэмакратызацыі. Як мы бачым, зараз там адбываецца аўтарытарны разварот і зноў аўтарытарнай тэндэнцыі. Не сакрэт, я думаю, вы таксама можете здагадацца, калі мы пыталі большасць беларускіх экспертаў, то большасць беларускіх экспертаў сказала, што хутчэй за ўсё у нас гэта будзе трансфармацыя. Хутчэй за ўсё гэта будзе працэс адбывацца перадачы ўлады зверху і будзе ініцыяваны самой сістэмай. Далей мы пачалі думаць, а якія ёсць увогуле нявызначанасці, да? Ад чаго будзе залежыць тое, як будзе развівацца ў працэсе сам транзіт. І мы дзелім нявызначанасці на два вялікіх блока. Першы блок – гэта хто будзе кантраляваць працэс унутры краіны. Да? Гэта будзе поўная перадача ўлады, гэта будзе частковая перадача ўлады, ці будзе заставацца УНС, ці Александр Лукашенко перайдзе ў УНС, ці ён цалкам перадасць уладу. Ці будзе прызначаны нейкі пераемнік, гэта будзе хтосьці з сям'і, гэта будзе нейкі тэхнакрат, ці, мабыць, гэта будзе прадстаўнік сілавікоў. Ці ўзнікне нейкае палітбюро, ці будзе нейкі там калектыўны цэнтр, які будзе актыўна ўплываць на сам працэс транзіту. Вельмі важна, гэта сілавікі, будуць яны лаяльны, будуць яны падтрымліваць нейкім чынам працэс, яны цалкам абасобяцца ад працэсу і будуць займаць нейтральную пазіцыю, ці адбудзецца раскол сярод сілавікоў. Мы бачым, што ў шмат такіх краінах сілавікі гралі вельмі важную роль, альбо раскалваліся, альбо наадварот падтрымлівалі актыўна. І адзін з важных таксама фактараў, на які мы не ведаем зараз адказ, ці застанецца пратэсны патэнцыял унутры грамадства, да? Ці пасля 6, 7, 10 гадоў рэпрэсій грамадства будзе здольна, будзе мець энергію нейкім чынам актыўна ўплываць на працэс трансфармацыі ўлады, перадачы ўлады. Але зноў жа, як паказвае той жа прыклад Казахстана, як мы бачым, там пратэсты былі адным з трыгераў, якія пачалі змяняць статус-кво. Да? Другі блок невызначанасцяў звязаны са знешнім кантэкстам. А ўвогуле, як будзе выглядаць свет, калі Беларусі пачнуцца працэс транзіту. Да? Ці будзе Крэмль і Масква спрабаваць актыўна ўплываць на працэс, прызначаць пераемніка, спрабаваць захапіць гэты працэс нейкім чынам, як будзе себя паводзіць захад, ці будуць у яго нейкія інструменты ўплыву, рэагавання. Пытанне будзе з эканамічнай залежнасцю, незалежнасць таго, хто будзе
пераемнікам, дэмакрат, рэфарматар альбо хтосьці з сістэмы. У любым выпадку эканамічная залежнасць гэта будзе і вайсковая залежнасць, да, гэта будзе важным фактарам, які будзе абмяжоўваць любога новага кіраўніка. Ну, а агулам хуткасць рэакцыі захаду, да, ці будзе здольны захад хутка рэагаваць, каб мець магчымасць уплываць на гэты працэс. Да? Вось ад гэтых ліній мы потым пакажам сцэнарыі, якія у нас атрымліваюцца. Зараз мы крыху пагутарым про нашы экспертныя пытанні. Да? Што паказалі нашы эксперты, з якімі мы размаўлялі. Рыгор, табе слова. Дзякую, велізарны Антон. Добры дзень усім. Вельмі прыемна быць на гэтай прэзентацыі. Я крыху раскажу пра даследаванне, пра пытанне, дакладней кажучы, якое з'яўляецца значнай часткай нашага даследавання. Мы рабілі яго ў красавіку, і як вы бачыце непасрэдна на слайдзе, мы апыталі 29 экспертаў. Это перадусім беларусы, але таксама былі і замежныя эксперты. І я магу парэкамендаваць поўны тэкст даследавання, дзе вы можаце пабачыць значна больш пытанняў, чым тое, которые вы пабачыце на наступных слайдах. Але я думаю, што тое, што мы зараз сёння пакажам, это то самае істотнае для таго, каб мы маглі перайсці ўжо пасля непасрэдна да рэкамендацый. Зразумела, што людзі, которых мы апытвалі, это палітолагі у першую чаргу, таму што тэма наша акурат палітычная. Вось, Антон, калі ласка, можна наступны слайд. Мы пачнем з запыта, які ёсць, і ці адбудзецца сапраўды транзіт улады, то бок перадача паўнамоцтва ад Александра Лукашэнкі іншаму чалавеку. Як вы бачыце, на гарызонце 15 гадоў транзіт амаль непазбежны, але нават калі паглядзець там на 35 год, который ўжо, здаецца, не так уж і далёка, ці 30 год, то все адно мы бачым тое, што ёсць значная імавернасць, і яна з кожным годам узрастае, што даволі лагічна, што транзіт гэты адбудзецца. І калі мы глядзім ужо на правую частку слайда, гэта запыт на транзіт улады, то мы бачым, што ў грамадства гэты запыт вельмі значны, да, то бок як бы вы можете пабачыць на слайдзе, гэта што як бы 48% кажуць пра высокі запыт, 10% кажуць пра вельмі высокі запыт. Калі паглядзець на захад і на эліту, то зразумела, што гэты запыт значна менш. Хоць з другого боку, у любым разе, калі паглядзець нават на эліты, то там, нават там, да, то бок унутры самой сістэмы большасць, да, значная частка людзей як бы акурат выступаюць за тое, каб гэты транзіт у выніку адбыўся. Таму гэта з'яўляецца пэўным кансэнсусам, што транзіт непазбежны, але вот змест, тэмп, як бы гэта акурат можа адрознівацца. Там пра гэта паразмаўляем на наступным слайдзе. Самы моцны кансэнсус – это перадача улады зверху. Тое, што улада будзе, як Антон сказаў, будзе просто адбудзецца працэс трансфармацыі, то бок улада прызнае, ну, хутчэй за ўсё, як бы Александр Лукашенко прызнае, як бы па сутнасці, што час наступіў для зменаў, і пра гэта мы акурат паразмаўляем на наступным слайдзе, пэўна. Але як бы вось у прынцыпе падыход асноўны, што гэта будзе кіраваная перадача. Пры гэтым гэта перадача будзе кіраваная, пачнецца і кіраваная, але калі мы пыталіся ў людзей, як будуць далей там падрабязней выглядаць этот працэс, то часта людзі кажуць, што это будзе нейкая частковая перадача, што это будзе не кіраваная перадача, што ўнутры працэса шмат можа змяніцца, і гэта з'яўляецца вось гэтым важнай часткай наратыву пра тое, што улада пачынае, як бы перадаецца зверху, но пасля яна ўсё адно ўваходзіць вось у гэты, як бы, можна сказаць, хаос, там перыяд нестабільнасці, калі этот працэс транзіта можа пайсці не па плану ўлады. Наступны слайд. Якія триггеры транзіту мы пабачылі? Мы запытваліся ў людзей, што можа стаць той прычынай, чаму пачнецца транзіт улады, перадача ўлады. Як вы бачыце, першае месца займае здароўе Лукашэнкі, ніжэй ідзе нестабільнасць у Расіі. І мы аб'ядналі ўсе гэтыя прычыны, триггеры у некалькі кластараў, каб ацаніць, які там найбольш важны, да? І першы кластер гэта звязаны непасрэдна з Александром Лукашэнкам, гэта ягонае здароўе, і гэта
ягоны ўласныя рашэнні. Другі кластер, вы можете побачыць, это справа напісана знешнія дэстабілізатары, гэта тое, што звязана з нестабільнасцю у Расіі, гэта вынік вайны ва ўкраіне, гэта інтэрвенцыя, гэтак далей. І значна ніжэй вы можна пабачыць прычыны, триггеры, якія звязаныя ўжо непасрэдна з Беларуссю, як пратэсты, як эканоміка, як змова эліт. Вось. Наступны слайд, калі ласка. Пераважна людзі лічаць, што ўлада застанецца ўнутры сістэмы, то бок людзі, которые атрымаюць сённяшнія чыноўнікі, гэта сям'я Александра Лукашэнкі, гэта сілавікі. І таму, адпаведна, мы вырашылі запытацца, ці ёсць сярод гэтых людзей як бы рэфарматары, да? Як бы коль ужо ўлада перадаецца непасрэдна ім, то лагічна запытацца, а хто яны як бы па сваіх палітычных поглядах, прытым што значная частка гэтых людзей як бы свае погляды не дэкларуе. І як вы бачыце справа, ці ёсць у сістэме рэфарматары, 55% нашых удзельнікаў кажуць, што сапраўды у сістэме ёсць, але іх уплыў даволі абмежаваны. Вось, але нягледзячы на гэта, 83% прызнаюць існаванне рэфарматараў, да, што гэты клас у прынцыпе ён існуе прынамсі. І адпаведна існуе як бы адресат для камунікацыі у выпадку захада ці выпадку дэмакратычнага руху. Вось, і здаецца, апошні слайд з майго боку будзе зараз. Это хто будзе дзейнічаць у момант транзіту. Як вы бачыце, куды больш эксперты лічаць, што дзейнічаць будзе Расія ці эліты, ці эліты з такое слово, ведаць, і все любяць спрачацца, ці можна называць сённяшні кіроўны клас элітамі. Ну, мы лічым, што эліты это і ёсць кіроўны клас, да? І адпаведна менавіта яны выглядае так, будуць тымі асноўнымі актарамі падчас гэтага транзіту, да? Расіі і эліты. У выпадку ж грамадства лічыцца, што ўсё ж такі пераважна прымае нейкае статус-кво, але ў любым разе грамадства ацэньваецца даволі высока, і адна з рэчаў, которую, напрыклад, вы можаце пабачыць у асноўным файле, у PDF-файле, што там ёсць пытанне пра тое, каго вы думаеце, эксперты сёння недаацэньваюць, чыю ролю недаацэньваюць, і грамадства, якое з'яўляецца тым актарам, каго сёння могуць недаацэньваць. І унізе ў нас, як бачыце, гэта захад і дэмсілы. У прынцыпе, гэта тыя актары, якія, на нашу думку, павінны мець большую ролю, чым тое, што думаюць сёння эксперты. Таму, адпаведна, крыху пазней ужо, я думаю, мой калега Дзіма, з которым мы шмат працавалі над гэтым даследаваннем, ён больш падрабязна раскажа, чаго мы, ў прынцыпе, хацелі бы, што мы прапаноўваем з заходнім структурам і актарам дэмакратычнага руху. А пакуль што вяртаю слова Антону. Антон, калі ласка. Ты замьючаны. Все, я размьючены. Да, цяжка, як заўсёды, з тэхнікай, і трансляцыю включаеш, прэзентацыю переключаеш, і вводзіну робіш, таму часам забываеш, дзе ж гэта кнопка включить мікрафон. Итак, мы зрабілі сцэнарнае планаванне. Да, мы взяли все гэтыя адказы і паспрабавалі з іх разбіць некаторыя сцэнары. Калі спрашчаць, да, таму што мы разумеем, што сцэнароў можа быць даволі шмат. Мы падумалі, што, канешне, ёсць две асноўныя лініі, якія будуць вызначаць, якія сцэнары мы маем. Да? Першая лінія – гэта паводзіны Расіі. Будзе Расія слабая, занята сваімі пытаннямі, ці будзе Расія, наадварот, актыўная, будзе хацець умешвацца в працэс. Да? І другая лінія – гэта працэс будзе адкрыты, ці працэс будзе закрыты. Да? Працэс адкрыты, мы маем на ўвазе, што іншыя актары будуць мець магчымасць нейкім чынам паўдзельнічаць в працэсе трансфармацыі ўлады. Працэс закрыты, гэта значыць, што весь працэс будзе праходзіць пад
пад дамінуючым кантролем бягучых уладаў, і іншым актарам не атрымаецца нейкім чынам моцна паўплываць на гэта. Пачнем, напэўна, з самага добрага сцэнара. Ён адразу і самы малаверагодны сцэнар. Гэта акно дэмакратызацыі. Да, калі сітуацыя будзе складацца такім чынам, што Расія будзе занята сабой, занята сваімі праблемамі, а працэс будзе адкрыты і захад і дэмсілы змогуць яго ўключыцца, то ёсць невялікія шансы на дэмакратызацыю. Гэта, як я ўжо казаў, Польша 89-го года. Але гэты сцэнар патрабуе супадзення рэдкіх умоў. Да? Па-першае, мусіць быць актыўна рэфарматар унутры сістэмы, захад мусіць мець магчымасць хутка ўдзельнічаць, дэмакратычныя сілы мусіць існаваць і таксама мець магчымасць удзельнічаць, грамадства не мусіць быць пасіўным. І калі гэта все супадае, то будзе акно для дэмакратызацыі, і то нават у гэтай сітуацыі, калі знойдзецца нейкі іншы, больш арганізаваны і больш актыўны актар, ён зможа перахапіць гэты працэс. Гэта можа быць, напрыклад, нейкая элітная група ці нейкія новыя палітычныя гульцы, якія з'явяцца падчас гэтага працэсу. Калі Расія будзе актыўна жадаць умешацца ў гэты працэс, але працэс будзе адкрыты, то па сутнасці эліты ў Мінску будуць абіраць паміж Расіі, яны будуць спрабаваць нейкім чынам захеджировать сваю сітуацыю, аднаўляючы стасункі з захадам. І гэта будзе тая сітуацыя, калі Расія актыўна ўдзельнічае, актыўна ўмешваецца, але ёй все роўна не хапае поўнага ресурса для таго, каб цалкам кантраляваць гэты працэс і цалкам, напрыклад, паглынуць Беларусі, такі фармальны толькі нейкі суверэнітэт. І вельмі важна, каб у гэты момант пры такім развіцці падзеяў захад таксама меў магчымасць дзейнічаць. Да? Калі захад не будзе мець магчымасць дзейнічаць, то эліты будуць сам-насам з Расіі. Да? І гэты сцэнар рэалізуецца толькі калі захад мае нейкую пераканаўчую прапанову. Да? Трэці сцэнар, ён, сыходзячы з нашых разлікаў, найбольш самы верагодны, да, з разлікаў, якія мы рабілі на базе адказаў экспертаў, гэта аўтарытарная пераемнасць. Гэта, па сутнасці, базавы сцэнар. Працэс застаецца закрытым. У дэмакратычных актараў і ў заходніх актараў вельмі маленькае акно, калі яны могуць на гэта паўплываць. Уплывы іх даволі абмежаваны. Па сутнасці, сістэма захоўвае сваю сутнасць, але змяняецца першая асоба ў дзяржаве. Пры гэтым, хоць сутнасць сістэмы не змяняецца, у кароткім перспектыве гэта можа змяніць нейкае стаўленне і дэмакратычных актараў і захада. Яны могуць падумаць, ну вот змянілася першая асоба, ужо нейкі ёсць прагрэс, становіцца лепш. Але вельмі важна не забываць менавіта пра нейкія структурныя змены, бо без структурных зменаў шансы на дэмакратызацыю маленькі, да, і гэта могуць быць падманлівыя спадзевы. І чацвёрты, найгоршы сцэнар, гэта працэс застаецца закрыты, але Расія ў яго актыўна ўмешваецца. Гэта той самы сцэнар, калі па сутнасці няма ніякай прапановы захаду, дэмакратычныя сілы ніякім чынам паўплываць не могуць, прасторы для удзелу ў працэсе трансфармацыі ўлады няма, і па сутнасці Расія істотна паглыбляе свой кантроль над Беларусю. Тут ёсць прямо два падсцэнары ў нас. В тэксце вы можете пачытаць больш дэталёва яны апісаны. Першы гэта Беларусь захоўвае фармальны суверэнітэт, але вельмі моцна інтэгруецца ў Расію, да? І вплоть да поўнай інтэграцыі. Да? Гэта, па сутнасці, в гэтым сцэнару абмежаванне толькі тое, што хоча Расія. Да? Калі яна хоча максімальных нейкіх дасягненняў, яна будзе здольна іх атрымаць. Мы вам далі 4 сцэнарыі. Насамрэч, у нас і на сайце, і в даследаванні вы побачыце сцэнарнае дрэва. Да, все гэтыя сцэнары, блокі сцэнараў, яны разбіваюцца ажно на 14 сцэнараў. Вы зможаце самі пра іх панаціскаць, пачытаць, паглядзець. Даволі цікава. Ніхто такое яшчэ не рабіў. Я думаю, мы першыя, хто зрабілі такую маштабную інвентарызацыю дрэва сцэнараў. Мы спадзяемся, тэма будзе выклікаць інтарэс, будзе нейкія фідбэкі, да, іншыя таксама змогуць штосьці паказаць. Але мы хацелі паказаць, што сцэнараў можа быць вельмі шмат. Вот вы бачыце тут, дарэчы, нейкія лічбы, да, гэта верагоднасць кожнага з гэтых сцэнараў. Гэта верагоднасць якраз таки разлічвались на том датасеце, які мы атрымалі, да, з адказаў экспертаў. Вось, таму пераходзьце па гэтай спасылцы, чытайце, глядзіце, пішыце нам зваротную сувязь, нам будзе цікава. А зараз я буду перадаваць слово Дзіме Круку, каб ён расказаў, вот, што мы зразумелі пасля таго, як все гэта прадаследавалі, да, якія у нас ёсць рэкамендацыі. Дзіма. Дякую, Антон. Прывітанне ўсім.
Я адштурхнуся яшчэ раз падкрэслю думку калегаў, які Рыгор і Антон ўжо прывялі, што тыя сцэнарыі, якія мы разглядаем, гэта як сітуацыя бачыцца на сённяшні дзень. Але гэта не азначае, што яна незрушная, што на яе нельга паўплываць. Якраз такі адзін з нашых галоўных поінтаў у тым, што перадумовы, стартавыя варункі вельмі прадвызначаюць вынік і па якім сцэнарыю сітуацыя будзе рухацца насамрэч. То бок сённяшняе бачанне гэта тое, што не проста можна, а магчыма, калі хочаш атрымаць іншы вынік. Вось Антон падкрэсліў, які сцэнар зараз экспертная супольнасць бачыць як бацыла бы, хутчэй за ўсё. Гэты сцэнар не з'яўляецца самым аптымістычным, таму адпаведна паўстае пытанне, а што можна зрабіць, каб гэтыя імавернасці, якія вось зараз выглядаюць такая аўтарытарная перадача ўлады як галоўны базавы сцэнар, каб гэтыя імавернасці змяніць. Ну і таксама вось у калегаў было прадэманстравана адна з такіх адметных асаблівасцяў экспертнага пытання тое, што лідуючыя гульцы з вялікай імавернасцю будуць прадстаўнікі дзеячых уладаў і Расія, што фактычна на іх зараз экспертная супольнасць глядзіць як на тых, хто будзе задаваць тон, а астатнія хутчэй будуць гуляць падпарадкаваную ролю. І адпаведна першая рэкамендацыя, якая у нас знікае, каб вось гэты баланс сцэнароў, баланс імавернасцяў змяніць у кірунку, які мы лічым больш прывабным, гэта для гэтага патрэбна больш актыўная роля захаду, і захад павінен успрымацца як паўнавартасны гулец, які можа ўплываць на сітуацыю. Якім чынам? Так, хутчэй за ўсё, гэта будзе так ці інакш гульня у першую чаргу ад імя асобаў прадстаўнікоў дзеючай улады, ці хто знаходзіцца ў Беларусі можа ўплываць, але захад можа ўплываць, калі ён візуалізуе магчымасці, якія дэмакратызацыя і збліжэнне з Еўрасаюзам можа даць Беларусі, краіне. Ну, давайте уявім, я вельмі хутка маленькі прыклад, ужо таксама і Антон і Рыгор узгадвалі, што з вялікай імавернасцю прадстаўнікі дзеючай улады, нават калі будуць змагацца паміж сабой, яны будуць глядзець і на тое, ад каго зручыцца легітымнасцю. І на дадзены момант, улічваючы, што рычагі ўплыву і на эканоміку, і на ваенную сферу, і на шмат якія іншыя, яны перш за ўсё належаць Расіі, з вялікай імавернасцю гэта будзе выклікаць у іх жаданне заручыцца вось гэтай падтрымкай, легітымнасцю ад Расіі. Што можна зрабіць, каб у гульцоў па меншай меры узнікла думка, што можа быць супрацьвага, што такой жа легітымнасцю, такой жа падтрымкай можа заручацца з боку захаду. І, напэўна, адна з галоўных рэкамендацый, якую мы высоўваем, што з боку захада прэвентыўна, не ў час транзіту, а загадзя павінен быць сфармуляваны пакет захадаў, якія будуць аўтаматычна ўжытыя пры выкананні асобных умоваў. Ну і мы прапануем такую працоўную назву па аналогіі з даволі вядомай прынятай у 24 годзе Ukraine Facility. Гэта быў даволі беспрэцэдэнтны крок Еўразвязу у дачыненні да трэцяй краіны, у якім яны сістэматызавалі большую частку механізмаў падтрымкі Украіны на шляху рэканструкцыі, дэмакратызацыі, збліжэння з Еўрасаюзам. Амаль усё, акрамя падтрымкі ў ваеннай сферы, знаходзіцца ў межах вось гэтай Ukrainian Facility. І што асабліва важна ў нашых варунках і ў чым адрозненне, напрыклад, ад таго пакету, які быў прапанаваны у 2020-2021 годзе, я маю на ўвазе славутыя 3 мільярды еўра, што у выпадку Ukrainian Facility гэтая механіка ўбудавана ў сістэму заканадаўчую Еўразвяза і нават, што яшчэ больш важна, прывязана да канкрэтных фінансавых механізмаў, якія існуюць у ЕС. То бок, адпаведна, якім чынам крытыкавалі вось тыя 3 мільярды. Ну, што ёсць нейкае нібыта абстрактнае абавязальніцтва ад Еўразвязу, але якім чынам, праз якія фінансавыя інструменты яно будзе імплементавацца і выконваецца, вялікія пытанні. Таму гэта
як такая абстракцыя часта ўспрымалася, якая гучыць прыгожа, але не факт, што будзе маць увасабленне. Калі мы пераводзім гаворку ў рэгламент ЕС, EU Regulation, гэта фактычна самого высокого ўзроўню акт, які абавязковы да прымянення ў ЕС, і у ім прапісана паслядоўнасць таго, што могуць зрабіць беларускія ўлады і што яны за гэта атрымаюць, гэта прынцыпова можа змяніць вось той самы баланс сілаў і правілы гульні на пачатку транзіта. Таму яшчэ раз падкрэслю, галоўная наша прапанова, адна з галоўных нашых прапаноў, што можа паўплываць на вынікі транзіту і як захад, перш за ўсё, у увасабленні Еўрапейскага Саюзу можа стаць значным гульцом у гэтым агульным сюжэце, гэта вось тая самая Беларусь Democratic Transition Facility увасобленая праз асобны рэгламент ЕС. Ну і літаральна некалькі словаў. Я уже сказаў пра тое, што важна прывязаць гэта да канкрэтных механізмаў, якія існуюць у Еўрапейскім Саюзе. І тут могуць выкарыстоўвацца механізмы макрафінансавай падтрымкі, якія, як правіла, заўжды прывязаныя да вось гэтага MFF, Multi-Annual Financial Framework ЕС. І зараз яшчэ падкрэслю, даволі такі добры перыяд, таму што новы доўгатэрміновы бюджэтны план, ён зараз якраз праходзіць узгоджанне і будзе імплементаваны з 28 года. Таму, калі мы хочам маць вось нейкі інструмент, які мае аўтаматычнае дзеянне і прывязаны да існуючых механізмаў, 26-27 год гэта вельмі добры перыяд для таго, каб аб ім казаць. Таксама вельмі пасуе да гэтага інструмента, і это таксама з вопыту досведу Украіны можна выкарыстоўваць Neighborhood Development Investment International Cooperation Instrument, які прадстаўляюць гранты і тэхнічную дапамогу для трэціх краінаў, калі гэтыя краіны увасабляюць і рэалізуюць крокі насустрач Еўразвязу для збліжэння з еўрапейскімі стандартамі. Ну і вельмі важна, да чаго Беларусь у свой час мала доступ, але з 2020 года ён фактычна закрыты. Гэта рэсурсы, якія спрыяюць інвеставанню, перш за ўсё, Еўрапейскага інвестыцыйнага банка і Еўрапейскага банка рэканструкцыі і развіцця. І яшчэ вельмі важная рэч, якая можа вось такую ізюмінку, рызынку у беларускую гісторыю уключыць. Калі разважаюць аб тэме санкцый, даволі часта, і на мой погляд гэта вельмі важны аргумент, кажуць аб тым, што як дзейнічаюць і за што введзены санкцыі у еўрапейскай дакументацыі добра зафіксавана, але няма поўнага разумення, як, пры якіх умовах гэтыя санкцыі могуць знімацца. І вось гэта з пункту гледжання матывацыі таксама вельмі істотная рэч. Адпаведна, дарожная мапа зняцця санкцый, што будзе адбывацца санкцыямі, якія крокі трэба ажыццявіць для таго, каб тыя ці іншыя санкцыі ануляваліся ці замарожваліся. Вось гэта можа быць прыведзена ў такім дакуменце, адзіным дакуменце-рэгламенце, і таксама дае дадатковы стымул. Наступны слайд, калі ласка, Антон. Што ў гэтых варунках магчыма рабіць дэмакратычнай супольнасці, мне здаецца, тады адказ ён натуральным чынам узнікае. Калі мы кажам, што найбольшыя шансы стаць заўважным, істотным, эфектыўным гульцом мае еўрапейскі звяз, ну, калектыўны захад, можна сказаць шырэй, адзін з галоўных актываў, які сёння ёсць у дэмакратычных сілах, гэта якраз такі добрыя стасункі і магчымасць уплываць на рашэнне захаду. І, адпаведна, адвакацыя пакета па дэмакратызацыі гэта пэўная новая рэкамендацыя, якую мы фармулюем, тое, што могуць взяць на ўзбраенне дэмакратычныя сілы, і ў дадзеным выпадку гаворка ідзе аб вельмі канкрэтным інструменце. Калі мы кажам, напрыклад, о больш сярэдні або доўгатэрміновых рэчах на кшталт еўраінтэграцыі, уступлення Беларусі ЕС, гэта, хаця, на мой асабісты погляд, гэта істотна важныя рэчы, але па сёй дзень гэта выглядае як нейкая вельмі далёкая і абстрактная будучыня. Такі рэгламент і адвакацыя гэтага пакета па дэмакратызацыі гэта тое, што можа запрацаваць амаль з моманту, калі такія рашэнні палітычна будуць прыняты.
Ну і яшчэ 3 рэкамендацыі, яны ўжо больш накіраваныя ўнутр краіны, яны не настолькі датычаць той магістральнай рэкамендацыі наконт Belarusian Democratic Transition Facility. Каналы ў сістэму. Тое, што таксама прадэманстравалі калегі, і асабліва вось гэта бачна з кампаратыўнага аналізу, што ўзровень уздзеяння дэмакратычных сілаў у іншых краінах, ён даволі часта звязаны з тым, як дэмакратычныя сілы альтэрнатыва могуць камунікаваць, часта не публічна, не празрыста, з тымі, хто мае матывы, мае нейкую зацікаўленасць у тым, каб глядзець у бок дэмакратызацыі. Таму фармаванне і назапашванне пашырэння такіх каналаў, магчыма, не публічных, з камунікацыі з той часткай сістэмы, дзе гэта магчыма, дзе мы можам згуляць на апераджэнне, гэта таксама вельмі важны кірунак. Напэўна, даволі такі чаканы і, можа, нават шаблонны сувязь з грамадствам. Ну, ад таго, што ён чаканы і шаблонны, ён не азначае, што зніжае сваю важнасць. Гэта заўжды для любой палітычнай сілы крытычна важная рэч, падтрымліваць связь з грамадствам. Ну і тое, што заўважаў Антон, вось думка, якую мы выказваем даследаванне, што, магчыма, экспертны погляд, экспертны кансэнсус якраз такі і недаацэньвае ролю грамадства, як гэта было ў 2020 годзе. Ну і дыяспара як рэсурс, таксама мне здаецца, што гэта ўжо даволі часта круціцца у экспертным дыскурсе, што так, з аднаго боку, вялікая міграцыя і колькасна, і якасна, якая адбылася ў апошнія 6 гадоў, гэта тое, што зніжае чалавечы патэнцыял Беларусі, але гэта з іншага боку, калі мы хочам кампенсаваць і паглядзець на рэчы праз прызму, што стакан не напаўпусты, а запоўнены, мы можам казаць аб тым, што ў нас з'явіўся новы рэсурс, што дыяспара, якая сфармавала і назапасіла новыя практыкі, новыя ноу-хау, заходнія сувязі, капітал, яна можа стаць вельмі важным актывам. Ну і якасці падсумавання, калі ласка, апошні слайд, Антон. Я, напэўна, ўжо паўтару галоўныя рэчы, якія вось такімі рэфрэнамі вы чулі ад усіх нас, што беларускі транзіт ужо распачаўся. Так, гэта падзея, якая нас чакае праз нейкі час у будучыні, але як будзе рэалізаваны гэты транзіт, залежыць ад таго балансу сіл, ад тых працэсаў, якія ажыццяўляюцца ўжо сёння. І гэта не аднамомантная падзея, а паступовае назапашванне палітычных працэсаў. Хоць здаецца, што вось сёння сітуацыя можа не такая дынамічная, але якраз такі, вось калі мы пабачылі гэты свет напрыканцы тунэля, калі мы кажам, што ўжо 90% экспертаў, прабачце, 60% экспертаў кажуць, што да 2035 года транзіт улады, ён і змена першай асобы, яны амаль непазбежны, гэта фактычна кажа аб тым, што транзіт пачаўся, і трэба загадзя думаць, што актары, якія пачнуць узвешваць свае актывы, звешваць свае магчымасці, яны атрымаюць перавагі пры здзяйсненні гэтага транзіта. Ну і зноў жа такі падкрэслю, тое бачанне, якое сёння уласціва экспертнай супольнасці, яно не з'яўляецца прадвызначаным. Гэта тое бачанне, якое складаецца з балансу моцных і слабых бакоў, якія ёсць на сёння. Калі гэтыя моцныя і слабыя бакі будуць змяняцца, адпаведна, можа змяняцца тое самае дрэва сцэнароў і чаканыя вынікі. Дзякуй. Да, дзякуй. Гэта ўсе слайды, якія мы хацелі паказаць. Я выключаю прэзентацыю. Зараз я дам слова Волі, каб яна падзялілася сваімі думкамі, а пасля мы возьмем пару пытанняў з чату. Таксама тыя, хто прысутнічаюць на званку, пішыце свае пытанні ў чат, альбо потым зможаце задаць іх голасам, падняць руку ў зуме, задаць іх голасам. Калі вы глядзіце YouTube-трансляцыю, таксама пішыце в чат YouTube, мы яе чытаем. Воля, ну что ты думаешь? Вот прочитала ты гэта все, да, ты дачытала поўную версію, да, там за 20 сторонак. І якія ў цябе з'явіліся думкі? Калі ласка.
Знаешь, я на самом деле очень люблю этот жанр с элементами утопии в моменте, да, но с большими перспективами. На самом деле, спасибо и Центру новых идей, и Бероку, и их отважным экспертам за эту тему, которая сейчас, извините за тавтологию, очень в тему. И за отношение к транзиту как к процессу, и за предложение мониторинга, что тоже процесс, а не одномоментное какое-то предложение сценариев и возможностей. Да. Я очень надеюсь, что этот процесс продолжится, потому что сценарии явно будут появляться новые, дополняться и так далее. А, Важным моментом мне показалось совершенно очевидный всем экспертам запрос на транзит. При том, что многие вокруг в диаспоре считают, что этого запроса нет. Ну, для меня этот вопрос совершенно очевиден. Как минимум для бизнеса, для политики среднесрочная перспектива – это то, чем человек думает. Потому что если ты решаешь вопрос об инвестировании сейчас, тебе надо понимать, как это будет в горизонте 5-7 лет как минимум. То есть отрицать запрос на понимание того, как этот транзит неизбежный будет все-таки происходить, ну, наверное, не приходится. И действительно в этом у нас сложился консенсус. Любопытным показался тот факт, что практически, ну, большинство экспертов говорит о том, что в системе, которая будет играть наверняка важную, если не важнейшую роль в этом транзите, есть реформаторы, есть какие-то люди, с которыми, вот как Дмитрий очень хорошо сказал, да, надо вот этот канал в систему какой-то создавать. Эти реформаторы есть. Знаете, у меня отношение к реформаторам как к ружью на стене. Раньше или позже они понадобятся, скорее раньше. Я помню прекрасно 14-15 год, когда тоже казалось, что ну нет, там никакого карт-бланша этой экономической нашей, технократам нашим не дадут, банкирам и так далее. Но когда показалось, что все начинает сыпаться, реформаторы тоже пригодились, и, в общем-то, на какое-то время у них действительно появилось свое окно возможностей что-то поменять. Вот, поэтому анализ акторов показался исключительно важным, и мы обсудили всех фактически, ну вот кроме одного актора. И, честно говоря, хотелось бы какой-то дискуссии вокруг того, что делать, собственно, с ним. Я сейчас про Россию. Хорошую, плохую, слабую, сильную. Потому что это, наверное, та точка, где у нас нет ни у кого понимания, как с ней взаимодействовать сейчас. Да, если вот канал в систему, это понятно, это сложно, но это, наверное, выполнимо, и над этим нужно поработать. То, что делать с Россией, как коммуницировать, с кем, в каком формате. Это такая пока интеллектуальная задачка для нас, для всех, чтобы актор, влияние которого точно будет значительным, в общем, чтобы он оказался, ну, не то чтобы под контролем, но хотя бы, чтобы мы понимали, что там происходит. А там тоже что-то происходит, и прямо сейчас, и мне кажется, что где-то также несколько человек сейчас сидели, да, может, там Мельниченко на созвоне, может, еще кто-то, да, и, в общем-то, вопросы и задачи в чем-то похожие. Вот. Ну и все, да, наверное, еще хотелось бы понимать, может ли быть какая-то роль у технологий, которые тоже развиваются, которые на многое влияют, да, может, там у Павла Либера есть какие-то новые идеи, как они могут способствовать и подыграть демсилам, чтобы все-таки не упустить это окно, форточку, двери, я не знаю, что это будет, вот, очень бы не хотелось. Вот. Очень полезная штука, рекомендуется для размышлений, для углублений, для дискуссий. Вот очень хотелось бы какую-то там, вплоть до публичных дебатов, да, там, что мы будем делать с Россией, как мы можем с ними говорить, как мы можем канал в систему, да, вот, копать, продвигать. Ну, я не знаю, да, это такой тоже интеллектуальный вызов для нас, для всех. Вот. Спасибо вам за эту тему. Дякую, Воля. Ти подкинула ще кучу складаних тем, да? Ну, это же процесс, вы же сами Ну, сказали. мы с вами сказали, это правда. Не, ну будем, да, будем как-то так само подыходить до этих тем, спробовать их закрануть.
Я думаю, про Россию так само будем какие-то даследаванні пісаць. Ёсць у нас пару пытанняў з чата, да, я могу іх зачитывать, мои коллеги, и Воля таксама долучайтесь до того, каб падзяліць сваімі думкамі. Так, першае пытанне ад Андрея Бушыла. Андрей у нас вельмі актыўны. Дзякую за актыўнасць, да. Пытанне наступное. Сценарии привязаны к каким-либо временным рамкам или они одинаковы без привязки ко времени? Да, то бок мы, калі глядзелі на на сцэнарнае планаванне і ўвогуле складалі гэта дрэва сцэнароў, то мы адштурхоўваліся в першую чаргу ад триггеров, да, то бок у транзіта ўлады існуючага працэса няма календарнага графіка, да, гэта там не выбары, якія там праходзяць па календарю, да, то бок мы не ведаем, калі гэта пачнецца. Таму ў першую чаргу мы глядзелі, якія могуць быць триггеры, да, там, умоўна кажучы, здароўе Лукашэнкі. Яно можа быць в любы момант, да, тут как бы не так істотна. А што нам падавалася істотным, гэта якраз такі агульны кантэкст, у якім будуць развівацца гэтыя працэсы. Таму калі, Андрей, ты паглядзіш там і іншыя гледачы, слухачы, калі вы паглядзіце на дрэва сцэнароў, то першае, што там гэта как бы кантэкст Расіі, таму што гэта той гулец, які будзе в любых выпадках мець найбольшы ўплыў на сітуацыю, да, і вот калі там Расія будет пасіўна, гэта одно дрэва сцэнароў, калі Расія там будет актыўна, гэта другое дрэва сцэнароў, і гэтак далей, да, то бок мы не пры сцэнарным планаванні мы не абапіраліся на часовую рамку. Вось. Итак, наступное пытанне. А таксама от Андрея. Значит ли это, что демсилы должны откорректировать свою нынешнюю линию давления, санкций, круглый стол? Или они могут совмещать нынешнюю линию с вкраплением нового предложения по пакету? Дима, ну давай, ты у нас за пакет отказный сегодня. Неприканно. Ну, я постараюся даць максімальна канкрэтны адказ. Мне здаецца, што гэта сумяшчальна. І я думаю, якраз таки такая стратэгія будзе найбольш пасаваць да дэмакратычных сілаў праз прызму іх сённяшніх прыярытэтаў, іх сённяшняга бачання. Мне падаецца, гэта не ёсць ўзаемавыключальныя рэчы, таму вось канкрэтны адказ сумяшчальна, сумяшчаць. Добре, я б від себе додав. Мені подається, що в будь-якому випадку повістка Демсіл обновляється, і сьогоднішні повістки так само потрібно ніяке обновлення. Да? Мені подається, пропонова з пакетом може стати якраз таки новою мейнстрімною темою, доволі зрозумілою для всіх боків і доволі примінімою. Да? Тому, коли Демсіли будуть брати свою адженду, так би мовити, я думаю, від цього виграють всі. Пытанне от Андрея, ну не Бушыла, да, Садовского. А што, калі Расія ўцягне Беларусь у паўнамаштабную вайну? Новы сцэнар ці ўвогуле не разглядаўся такі варыянт? Андрей, не поверите, разглядаўся такі у нас варыянт. У нас в поўным тэксце даследавання, в PDF-версіі, было, вы там можете побачыць графік нумар 12, які гучыць, ці магчымы транзіт пры захаванні рэжыма Пуціна альбо падчас баявых дзеянняў ва ўкраіне, да, бок ён часткова гэтага кранаецца, да, і вы пабачыце, што хутчэй не, калі казаць пра вайну, але некаторая колькасць экспертаў кажа, што падчас вайны транзіт можа адбывацца, да, там каля траціны кажа, што можа адбывацца. Калі казаць пра сам сцэнар транзіту, да, то вы паглядзіце на дрэва сцэнароў, там самая правая версія, самая правая галіна Расія агрэсіўная. У прынцыпу яна самая кароткая. Потому что, калі Россия пачынае дзейнічаць вельмі агрэсіўна, ситуация можа разгортвацца в абсолютно процілеглых ситуациях. Да? Мы памятаем, як пачыналась вайна в Украине, калі было незразумела, Киев за 3 дні ці за 300 дзён, да? Так і тут. Да? Все можа развівацца абсолютно непрадказальна, і няма сэнсу нават такое. Нам падалося, няма сэнсу уходить в гэтую ветку вельмі дэталёва, потому что сцэнары робяцца яшчэ больш непрадказальнымі. Да? Вертаемся до наступного питания от Андрея Бушила. Лично для Лукашенко и его семьи какой сценарий лучше? Для него, их, есть ли какие рекомендации? Каким образом выявить среди элит людей, склонных к наилучшему сценарию? Рыгор, ты робил целое доследование про элиты. Что ты откажешь Андрею Бушила? Ну, я бы Андрею Валерьевичу сказал, что, конечно, для
оточение Александра Лукашенко, вот этот сценарий аўтарытарнай пераемнасці, конечно, з'яўляецца самым простым і лагічным, да, што ёсць перадача паўнамоцтва ад аднаго чалавека. Яны могуць мець пры тым, што тое самае прозвішча, і як бы гэта для іх самы просты варыянт. Пытанне ў тым, што як бы гэты варыянт можа проста разваліцца, да, як бы, таму што сістэма акажацца неустойлівай, там чалавека могуць не прыняць, нейкія іншыя триггеры могуць там з вайной звязаныя, з пратэстамі з'явіцца, то бок на дыстанцыі шмат што магчыма. І, ну, і ў прынцыпе наша даследаванне акурат пра тое, што на дыстанцыі як бы вось гэта калі там Антон он сёння яшчэ не паказваў, но вось у нас ёсць вось гэта велізарнейшае дрэва сцэнарыяў, як бы дзе там можна шмат што тыкаць, да, як бы і там шмат што магчыма. І на дыстанцыі па сутнасці рэкамендацыя, которая ёсць для ўсіх актараў, гэта пытанне дыверсіфікацыі. То бок быць здольным, эластычным, каб падтрымліваць сувязі з рознымі актарамі, каб быць у стане, калі што, крыху змяніць, да, як бы сваю лінію, да. І зразумела, што для асабіста Александра Лукашэнкі ці для ягонай сям'і, ну, сёння можа падавацца лагічнай там аўтарытарнай пераемнай, што вось мы, в прынцыпе, проста захоўваем уладу, але можна аказацца ў той сітуацыі, калі, ну, улада ўжо дакладна губляецца. І пытанне тут застаецца толькі тое, ці застаецца як бы, в прынцыпе, магчымасць пражываць у Беларусі, да, ці застаецца магчымасць захаваць уласныя актывы. І тады, як бы, зразумела, паўстае вось гэтае пытанне дыверсіфікацыі уласных сувязяў. Вось. Якім чынам выявіць сярод эліт людзей, схільных да найлепшага сцэнарыю для Беларусі? Мне падаецца, што сёння мы ў тым стане, калі досыць складана, як бы, ну, так масава гэта рабіць, да. Зразумела, ёсць нейкія там больш-менш відавочныя варыянты там сярод чынавенства, которых яшчэ 10 гадоў таму называлі. Як бы, ну, нам падаецца, што ўсё ж такі, што вельмі важна, крыху менш думаць, можа быць, пра канкрэтных людзей, таму што, ну, па-першае, мы не так шмат пра іх ведаем, мы як бы, і гэта можа быць проста неправільны ход мыслення, да. Пытанне хутчэй заключаецца ў тым, што захад можа прапанаваць такое, каб пасля мы маглі бы ўжо выяўляць людзей, которые больш схільныя там да пазітыўнага сцэнарыя для Беларусі, да, як бы, якая можа быць структурная прапанова для таго, каб пасля ў выніку зразумець, каму яна больш адпавядае і з кім можна нейкім чынам размаўляць захаду. Вось, на гэтым я спынюся. Дзякуй. Я зачитаю зараз одно пытанне з Ютуба, а потом пытанне Льва. Да? Пытанне с Ютуба от Виктора. Есть много работ, которые рассказывают, что переход авторитарного режима к демократии сопровождается переходом части старых элит в новую систему. Часть старых и новые революционные элиты друг другу не доверяют, создают институты взаимного контроля, которые становятся институтами демократии. Что авторы думают об этом? Разве это не есть часть нашей работы помогать Западу искать умеренных среди элит? Рыгор, что ты про это скажешь? Можешь перефармуляваць яшчэ раз пытанне сфармуляваць? Может быть, не до конца яго зразумеў. Ну, Віктор так сфармуляваў пытанне, што яго цяжка зразумець. Што ён агулам думае, што эліты пачнуць паміж сабой перемешвацца, да, што пасля дэмакратызацыі, кажа пра дэмакратызацыю, да, пра переход, некаторыя старыя эліты все равно застануцца ва ўладзе. Да. Да. Ну, так адбываецца амаль паўсюль, да. Ну, калі гэта трансфармацыя, ці калі это камбінаваны падыход, а не вось замена, пра которую мы кажам вось у першай частцы даследавання, то зразумела, значная частка рэжымнай там эліты застаецца. Асабліва это заўважна на лакальным узроўні. Таму што там, в прынцыпе, напрыклад, той же самай Польшчы, калі браць там прыклад яе, то там, в прынцыпе, мясцовае самакіраванне просто стала мясцовым самакіраваннем, но па сутнасці это былі тыя самыя людзі, да, то бок яны раней узначалівалі там мясцовыя аддзелы камуністычнай партыі, пасля яны сталі ўжо больш як бы як звычайныя, так сказаць, самакіраванне і кіравалі далей. Да, таму як бы зразумела будзе вось гэты шлях
пересеченню, да, которые шмат у якіх краінах негатыўна ўспрымаецца. То бок вось акурат Польшча, которую мы ўзгадвалі у нашым даследаванні, это тое, што дагэтуль нібыта ўжо прайшло там больш за 35 гадоў ад моманту трансфармацыі. Там дагэтуль шмат палітыкі спрачаюцца адносна таго, што вось гэты камбінаваны падыход, ён шмат у чым стварыў такія ўмовы, калі камуністычныя чыноўнікі проста змянілі свае ўласныя падыходы і засталіся тым, кім яны былі. Да, таму зразумела, што гэта непазбежна, што ў выпадку трансфармацыі ці выпадку камбінаваных падыходаў гэта будзе адбывацца. І пытанне хутчэй заключаецца ў тым стварэнні вось гэтых правіл, як я разумею, пра якія кажа Віктар, которые дазволяць нейкім чынам трымаць гэтыя стасункі ў нейкіх зразумелых межах. Но ўсё ж такі варта пэўна падкрэсліць, я думаю, што на прыкладзе іншых гістарычных прыкладаў таксама, што ўсё ж такі заключаюцца нейкія новыя саюзы. І тое, што калі, умоўна кажучы, вот там сёння, ці можам взяць прыклад ад хутчэй там Польшчы, да, што іх не наша, а іх, да, што вось калі ў іх в 88 годзе людзі адзін аднаго ненавідзелі, то калі ў іх праз 10 гадоў супольныя інтарэсы, хутчэй за ўсё яны, пэўна, будуць думаць пра супольныя інтарэсы, которые вот ім тут цяпер важней, да, чым тое, што там было 10 гадоў таму. Таму мне падаецца, што досыць зразумела, што калі палітычная сістэма будзе развівацца, яна будзе вымушаць нейкія новыя саюзы, і тыя старэйшыя падзелы, яны будуць ужо проста менш актуальнымі. Дякую, Рыгор. Зараз зачитаю питание Льва. Если следовать наиболее вероятному сценарию, транзит власти сверху в 2040 году, то будет ли что еще спасать? Будет ли еще шанс в этот момент сделать Беларусь конкурентоспособной и привлекательной страной для жизни? Есть ли, на ваш взгляд, момент, точка невозврата, когда реформы уже поздно запускать? Поправка от Льва. С учетом прогнозируемого разрыва в уровне жизни с ЕС и Беларусью в 2040 году. У нас есть у нас на звонку человек, який займається економічним прогнозуванням. Візьміть рук. Діма, калі ласка, що ти думаєш про це? Дзякуй, Антон, дзякуй, Леў, за пытанне. Я пачну з другой часткі пытання наконт ці ёсць точка незваротнасці і адпаведна вось калі рэформу ўжо пачынаць позна. Сур'ёзна, калі вось з эканамічнай логікі адказваць на гэта пытанне, няма такой кропкі. Ёсць праблема, што калі гэтая кропка будзе пачатку рэформы будзе адкладзена, і вось за гэты прамежак часу будзе страчана значная частка чалавечага капіталу, значная частка назапашваных у тым ліку фізічнага капіталу, нейкіх тэхналогій, якія да вось менавіта фізічнага капіталу прывязаны, то дасягненне мэтаў яно зрушыцца далей у часе, але значна больш, чым затрымка. Што я маю на ўвазе на лічбах? Вось, напрыклад, у нядаўнім даследаванні, якое мы ў Бюроку вялікае даследаванне рабілі пра еўраінтэграцыю, мы паказвалі, што сёння самым аптымістычным варыянтам, вось калі еўраінтэграцыя пачынаецца, вось першыя крокі у 2028 годзе, вось самым прывабным на сёння бачыцца сцэнарый, што да 2100 года мы можам выйсці на ўзровень Польшчы. 70 гадоў, калі мы вось кажам аб тым, як дасягнуць дабрабыту развітых краін. Польша сёння ўжо там частка класіфікацыі далучае да развітых краінаў. Адпаведна, калі гэты момант з 2028 пераносіцца на 2040, і вось што вельмі важна ў пытанні Льва, што вось гэты ссоўванне ў часе можа быць большым. То бок мы скажам тады не замест 2100, не 2112, а магчыма 2125, таму што так стартавая кропка тады значна пагоршыцца, таму што да 2040 года будзе умовы ўжо горшыя, што вось як я ўжо згадваю, і чалавечы капітал перш за ўсё з ім будзе праблематычна, і банальна з дэмаграфіяй, вось якраз таки тэма, якая найбольш блізкая да Льва. Я думаю, што ён мае на ўвазе тут, што тут будзе зусім ахтунг, напэўна, да 2040 года, і калі пасля 2040 года адкрыць межы, то напэўна дэмаграфічныя
праблемы яны значна больш тады ускладняцца, чым калі гэта будзе ў 2030 годзе. Таму тое, што будзе цяжэй, даўжэй, так адназначна, але казаць, што ёсць нейкая кропка невяртання, ну мне падаецца не, што ў любым моманце павысіць узровень дабрабыту і рухацца да больш цывілізаваных практык і ўзроўняў гэта магчыма. Ну і больш каротка, напэўна, філасофскі на першую частку пытання, ну я думаю, што па сутнасці ўжо адказаў, ці будзе яшчэ штосьці вось, ну, в 2040 году будет еще что-то спасать. Наконт штосьці не ўпэўнен, але кагосьці, да, людзей у Беларусі гэта ў любым выпадку гэта будзе актуальна. Дякую. Есть у нас еще одно питание от Андрея Бушилы. Мы его зачитаем. Роль Украины могла бы иметь влияние на изменение сценариев и в итоге выхода на тот сценарий, где интересы Новой Беларуси и Украины, послевоенной Украины совпадали бы, да? То питание про роль Украины. Частково мы гэта закранаем, да, потому что калі вы паглядзіце дрэва сцэнароў, Россия ослаблена, Россия занята сваімі справамі, гэта так ці інакш просто зараз звязана з дзеяннямі Украіны, да, то бок Украіна на гэта ўжо зараз вельмі моцна ўплывае, і па сутнасці ад дзеяння Украіны гэтыя рэчы так ці інакш, стан России так ці інакш будуць залежаць, да. Адносна таго, калі мы кажам пра той же пакет, да, по дэмакратызацыі, мы пішам захад і краіны саюзнікі, да, то бок мы разумеем, што гэта тыя краіны, якія зацікаўленыя в дэмакратызацыі в Беларусі, да, каб Беларусь не рабілася часткай России, да, таму Украіна, канешне же, ўжо зараз даволі істотна ўплывае на то, якім будзе будучыня Беларусі, і калі яна будзе нейкім чынам далучацца да гэтых працэсаў, мець магчымасць на іх уплываць, жаданне ўплываць, я думаю, гэта толькі будзе палепшаць сітуацыю. Да, таму што, як я казаў, Рыгор, калі эліты будуць заставацца па сутнасці без дыверсіфікацыі сваіх контактаў сам нас на России, яны России даюць асноўную актарнасць і агентнасць, да, бо диспропорции в ресурсе огромные паміж нашими элітамі і расійскімі элітамі, да, і калі у тебя больш няма ніякіх контактаў, сувязяў, падтрымкі, ты па сутнасці робішся закладнікам ад жадання іншага гульца і ад планаў іншага гульца. Ёсць у нас пытанне ад беларускага радыёрацыя в Ютубе. Які сцэнар транзіту найверагоднейшы ў 2027 годзе ці чакаць усё ж 2035 года? Якая роля ў такім сцэнары ў НС? Ці маюцца там рэфарматары? Да? Ну, як мы казалі, каб не паўтарацца, таму што, в прынцыпе, мне падаецца, мы ўжо гэта прагаворывалі, на дадзены момант самым базовым сцэнаром лічыцца трансфармацыя ўлады. Да? Гэта значыць, што існуючыя ўлады запускаюць працэс транзіта, да? Гэта можа быць рашэнне Александра Лукашэнкі, можа гэта быць звязана з яго здароўем, але на дадзены момант гэта па меркаванню экспертаў базовы сцэнар. Вось. Так. Мне падаецца, Антон, ты робіш Пакуль я адказваў, Андрей Бушыл задал яшчэ одно пытанне. Ты робіш усё, каб не перайсці да пытання Вольгі, про которое мы нічога не можам адказаць. Як мне падаецца, ты зрабіў усе праходы. Таму можам перадаць слово Дзіму, каб ён адказаў на гэтае пытанне. Што мы думаем? Так скажи, про якое пытанне? Я в чате просто не бачу про пытанне. Ці ты думаешь, что мы робим с Россией? Да. На этом звонке, да? Вот гэтым сказал, ну тогда Диме, конечно. Кому яшчэ? Дима, калі ласка. Так, ну, мне няма відавочна вось адказу на пытанне, што можна рабіць сёння. Я думаю, што вось гэта наша магістральная рэкамендацыя наконт Belarusian Democratic Facility і вось такого кансалідаванага пакету, які прапануе Захад, гэта адначасова можна разглядаць як мера супрацьвага у дачыненні да Расіі. І тут фактычна, ну, вось такія вагі, што пераважаць ці прапанова ў якасці вось інструмента з боку Захада, яна можа супрацьстаяць прапанове з Расіі. Тое, што наўпроставая праца з Расіяй і нейкія цудоўныя
механізмы могуць існаваць, ну шчыра я ў гэтым сумнеюся. То бок мне падаецца, тут трэба вось разглядаць у такім дуалістычным хутчэй духу. Гэта не выключае вось пытанне і абсалютна дарэчна, якое Вольга ставіць, што рабіць з Расіяй вось на больш доўгім гарызонце, але мне падаецца, калі мы аб'ектам бачым толькі вось гэты транзіт улады, ну Расія тут адназначна будзе гуляць у сваю гульню, і я шчыра, ну я не бачу перспектыў да нейкіх там альянсаў, дамоўленасці ці штосьці з Расіяй. Мне падаецца, гэта адназначны гулец, які гуляе за сябе і не хоча ніякіх кааліцый. Таму ну гэта як бы гулец па іншай старане барыкад. Дима дал такі адказ, я, мабыць, крыху дадам. Мне падаецца, калі мы кажам Расія, да, не до канца зразумела, што мы маем на ўвазе, да, то бок для пачатку было бы добра зразумець, пра якіх гульцоў мы кажам, да, таму што, ну, нават па Беларусі зразумела, ёсць там какие-то эліты, ёсць там сілавікі, ёсць там так званы правячы клас бюракраты, да, ёсць сям'я і гэтак далей. Расія гэта даволі вялікі суб'ект, які складаецца з вялікай колькасці груп інтарэсаў. Да? У мяне, напрыклад, няма даволі няма нейкага прыблізнага разумення гэтых груп інтарэсаў. Я думаю, ад гэтага таксама будзе шмат што залежыць. Да? З'яўляецца моўным транзіту кіраўніком Владзімір Пуцін. Ці гэта мы кажам можа праз нейкую пасляпуцінскую краіну, да? Як яна выглядае, які там рэжым і гэтак далей. То бок Воля задала вельмі балючае пытанне. Але у нас ёсць пытанне ад Андрэя Бушева. Андрей, мабыць, ты бы голосам задала бы нават апошняе, якое ты напісаў. Давай, включай микрофон и выдавучайся, что там чат наяриваешь. Да, всем привет, классное исследование, на самом деле, очень интересно. И вот, да, ну, естественно, я не читал сам текст, да, и я так понимаю, что вы предлагаете общий пакет Запада, да, но сейчас Запад не един, и в отношении Беларуси есть две линии, США линия, есть линия Европейского Союза. Так вот, с точки зрения исследователей, вашей точки зрения, кто должен вообще инициировать разработку этого пакета? Дякую. США или ЕС? Учитываете ли сейчас вы те расхождения, которые имеются в отношении Лукашенко? Да, Дима, может, ты поспробуешь сказать? Ну, мне падаецца, сам тэкст Андрэй дае досыць выразны адказ на гэтае пытанне. ЕС. Адказ вось тое, што мы прапануем, гэта, яшчэ раз падкрэслю, мы прапануем гэта як рэгламент, regulation, EU regulation, то бок гэта ёсць канкрэтны холдер, гэта Еўрапейскі Саюз. Наконт ініцыяцыі, ну, гэта асобнае пытанне, вось зноў жа такі вярнуся да нашай прэзентацыі, хутчэй ініцыяваць гэта можа беларускі бок. І мне падаецца, гэта вельмі натуральная задача для беларускіх дамсілаў сказаць, што вось гэта магло б спрацаваць. Ужо увасабляць і быць оўнерам гэтага інструменту будзе перш за ўсё Еўразвяз. Што тычыцца Злучаных Штатаў, ну, яны, я б сфармуляваў так, што галоўную ролю, вось калі мы кажам гэта як калектыўны захад, все ж таки будзе канкрэтна адыгрываць ЕС, мне падаецца, это такі канкрэтны адказ на твоё пытанне, а ЗША да гэта можа далучыцца ці маць сваю дадатковую лінію. Але вось галоўны ўплыў ён можа быць аказаны з боку Еўрапейскага Саюзу. Дякую. Дякую, Андрей, за актыўнасць, ажывіл нашу дыскусію. Мне падаецца, мы вычарпалі пытанні, якія ў нас ёсць. Да, я думаю, на гэтым мы будзем скончваць. Андрей Садовскі, ну, тут уже нейкія жарты, вершы піша. Ну, Андрей таленавіты чалавек, подписывайтесь на яго странку ў Фейсбуке, ён там таксама публікуе час ад часу свае крэатыўныя рэчы. Тым не менш, дзякую гледачам і гледачкам, якія слухалі нашу сённяшнюю прэзентацыю, журналістам, экспертам, якія далучыліся, задавалі пытанні, волі за карысныя парады пры напісанні, да, і за абмеркаванне таксама. Ну і маім калегам Дзіме і Рыгору. І дзякую всім, будзем на сувязі. Да пабачэння. Дякую, дякую. Дякую.